добрый, что ж тут уже казать. Наш родненький, наш пригоженький. Зараз усё зробім. Я, як заўсёды, не готова. Паўгадзінкі. Я толькі ім шукала цэлых 2 хвіліны. Я вас вітаю, друзі. Я вынесла вас на монітор, я вас бачу. Трошки падгальмовую зараз. Мы гэта зараз прыбярэм, таму што нехта працаваў у скайпе, нехта уключыў зум і нехта не вымкнуў тэлеграм. Таму, мне здаецца, зараз павінна быць лепш, таму што трошки я бачыла па свайму гімну, што трошки ёсць затрымачка, мы так. Заўсёды працуем у любых умовах, у дождь, у снег, у ветер. Гарфілд, вітаю. Андрій Біченко, вітаю. Артем Румянцев, рада бачити. Ігор Возний, бачу. Нові додаються, мені так приємно. Міла, сонечко, вітаю. Тато моніторить сьогодні, тому обережно. Бачу, що трошки треба подробити. Артем Ігумін, вітаю. Оленка Зоріна, буська моя. Вітаю, сонечко. Так, все, папуль, привіталися. Зараз поглядім, що. Сьогодні у нас такий, як звичайно, трошки білоруський курс. Ігор, вітаю! Нічого собі, як приємно. Додаються люди. Я бачу, у мене з початку місяця 115 чоловік додалося. Хто вони, я не ведаю. Але вельми приємно. Так, нас вже 14 у сетці, тому я пропоную трошки підгальмовувати. Давайте я зараз виключу, тому що, мені здається, трошки є затримочка. Гэта займе пау секундочки. Так. Мне здаецца, павінна быць лепш. Трошки лепш, тому що, мабуть, за рахунок того, що я закривала вельми багато всіляких сторонок, яно трошки почапіла лишнее. Треба моєму дитёнку сказати, каб ён выключыў воду. Дитёнок, выключи воду, коли ласка. Коли ти мене чуєш. Василь Сокач, вітаю. Сильвестр, віват. Живі вічно, героям слава. Щирий дякую вам за ваші коментарі під відео на моїй сторонці. Я з задоволенням почитала, і гэта тая інфармація, яка вельми нам потрібна. Яна вельми полезная, тому що, як вияснилося, увогуле про білорусів амаль нічого не ведають. Агульно так, але коли вже глядіць гісторію приватної Білорусі нашої, то там насправді нам працювати ще і працювати. Тому пропоную гэта робити з задоволенням, усе як ми любимо. Пробачте, гэта не коронавірус, гэта просто у мяне нешта там. Наша Україна, Русь, пан Василь, щирий дякую вам. Зараз розповіду, пан Василь учора накерував гроші. Калі будзе час, мы звернемся до іх, але я б хотела іх показать, калі мы будем размаўляць з нашими волонтерами. І мы адчынім гэтыя рахункі, покажем, колькі мы накіравалі. Сябры, амаль 7000 дапамогі. Там трошки мы не дацягнули, але я спадзяюся, што гэты месяц у нас таксама будзе такі моцны. Белукар, вітаю. Сядзіць у масцы. Я не сяжу у масцы. Я не бачу. Мабуть, нешта пропустил. Іван Кулеш, вітанечка. Покажу абавязкова, куди ми накіроўвалі грошы з дапамогай пана Васіля, і Тернопіль атрымаў зараз грошы, і сем'і наши, і пані Анна, і пані Оксана. Таксама мы трохи папоўнілі картку маме Саши Беспалова, і у нас яшчэ ёсць Святослав Щербіна, мы також, гэта прыватныя грошы былі пана Васіля, насправді. То бок ён, як я зразумела, не з агульных браў, а гэта яго прыватныя дадаткі, таму там таксама будуць яны, побачыце па рахунках. Таму, сябры, мы з вами супер, таму што мы робім вельмі добрыя справы, дапамагаем як можам. Я таксама прасела, як і ўсе астатнія месяцы, таму што некаторыя, якія павінны плаціць кожны месяц, уже 3-й месяц не платяць, і мне трэба свае грошы перанакіроўваць у іншыя, скажем так, справы, якія павінны закрывацца з іншых рахункаў. Я, як звычайна эканаміст, у мяне ўсё падрахована, і з кожнай крынічкі я закрываю якоісь пытанне, але зараз трэба рабіць такую умоўную дыверсіфікацыю сваіх коштаў, таму
На жаль, у мяне таксама прасадка. Ну нічога, гэта такое. Леночка, ти знаєш, я в Телеграм чат створив. І на чат потрібна аватарка. Я читала твоє повідомлення, Артем. Ну, насправді у YouTube ёсць, у сетках ёсць аватарки, і їх шмат. Калі ти створив, ну, гэты канал, ну, поглядзі, што тебе падабаецца, тому що, ну, у мяне свае там нейкія, мабыць, улюбленыя ёсць авы, у тебе свае. Таму, калі, ну, будзе трэба, я дапамагу. А калі, ну, мне здаецца, у гэтым пытанні зараз няма праблем ніякіх. Таму пашукай, ёсць нашы агульныя аватарки. Вельмі прыгожы сцяг быў сёння у пана Васіля за спиной. Можаш яго ўзяць, мне здаецца, ён вельмі актуальны ў гэтым чаце будзе, таму што чат створаны украінска-беларускі, таму там ён будзе вельмі лайкос такой. Так, ну што, давайте трошки, я вас познаёмлю, я знайшла нарэшце сваю, называется «Лемонтар». Зараз, хвилиночку. Называется ён «Лемонтар гістарычнай свядомасці». Гэта такая маленечкая энцыклапедыя беларускай гісторыі. Яна створана ў 18 годзе. Ну, здаецца, гэта адно з лепшых, што я астатні час бачыла, таму што яны блізка да гістарычных падзей зрабілі гэты лемантар. Ён цікавы, я буду, ну, патрошки яго падчытваць, каб, ну, мелі такой агульную карціну, што ёсць Беларусь, чаму мы называемся ліцвіны. І зараз я ў тым ліку кажу, што я адна з роду ліцвіноў, таму што ў мяне вельмі багата родзічаў з гэтай зямлі, прыватна з Менску. Калі крануцца маёй гісторыі, то мы ведаем сябе да 7-го пакалення, ўжо 8-е пакаленне ў выглядзе маіх дзяцей, яно падрастае, то бок нашае генеалагічнае дрэва, яно ў сям'і існуе. Мы яго вельмі цануем, дадаем, калі ў нас хтосьці народзіцца ў сям'і, то бок і гэта пачалі рабіць мае браты. І я вельмі спадзяюся, што мы гэта ўсё нашым дзеткам, нашыя дзеткі нашым унукам, і далей яно вось такім чынам будзе ісці ў нашым пакаленні, у пакаленні маёй сям'і. Таму, ну, гэта вельмі насправдзе патрэбна, таму што ты, ну, асабіста мне, я б хацела ведаць, адкуль я, хто быў у маёй радзіме, чаму я такая, таму што генетычныя коды, вы ведаеце, адкуль перадаюцца. Мы бачым на прыкладзе нашых умоўных суседзяў, што, ну, напіцца і забіцца, у іх гэта ў крыві проста. Таму мы ж іншыя з вами. Таму так. Так, я ж бачу чат, мне не трэба ўмыкаць тэлефон. Вельмі добрая навіна, інвестары з Расіі пайшлі, што мне асабіста падабаецца. Баратушкі. Так, Белукар, дзякуй за такую падказку мне. Так, братушкі, зараз яны будуць у найгоршым стане, таму што, вы ведаеце, чым велічэзней шафа, тым з большым грохатам яна валіцца, а іх валіць зараз з усіх бакоў. І, ну, прыватна я вельмі лікую зараз. Мне вельмі прыемна гэта бачыць. Не, я не цынік, я не кажу, што я ім жадаю нешта дрэннага. Яны ўсё самі зрабілі сваімі рукамі. У той момант, калі ў іх былі грошы, і яны маглі іх укладаць, як на прыкладзе Амерыкі альбо Карэі, можна было ў навуку развіваць тэхналогіі, ствараць новыя прадпрыемствы, навуковыя. Усё была магчымасць да вайны, да пачатку вайны з Украінай, калі яны ў зброю пачалі ўкладаць грошы, і няма пытанняў. Зараз вы гэтыя пісталеты аблізваць будзеце, і кулемёты будзеце даставаць з шахтаў у Донбасе і Донецку і абдымаць іх з задаваленнем і казаць «радзіменькі кармелец». Няма пытанняў, калі ласка. Прывітанне ўсім добрым людзям. Прывітаю, Сільвестр, бачыла, вельмі прыемна, кажу яшчэ раз, сябры, звярніцеся да маіх папярэдніх відэа. Там Сільвестр Віват размясціў вельмі цікавую інфармацыю. Яна чамусьці папала адразу ў спам. Я не ведаю чаму, але я яе з спаму дастала, дадала ў каментары. Вельмі такая цікавая гістарычная падзея, якія апісваюцца. Прабачце, калі ласка, паўхвілінкі я зраблю. Я зраблю
собі таку умовну каву. Вельми трошки собі заварила, тому що я ще планую. Артур Мельник. Друзі, доброго вечора. Слава Україні, живі Білорусь. Героям слава, живі вічно. Так, я тут підрихтувала, звісно, магнати і шляхти князства Литовського, але мені здається, треба історію. Яна така дама вельми капризна, і коли ти не ведаєш, що було каталізатором тих або інших подій, немає сенсу про подію читати, тому що завсюди є причина, а є слідство. Тому я б хотіла звернутися до елементара, який я надибала у сетці, трошки з вами познайомитися з історією Білорусі, сучасної і не тільки сучасної. Білорусі, Литви, Литви, Білорусі, Колжини. Ну, до речі, казати коректно Литви, Білорусі, тому що ми литвини спочатку були, і увогуле вельми така, на мой погляд, величезная помилка казати, що у часи ВКЛ існувала особна Литва, особна Білорусь. Ну, просто треба розуміти, що історично гэта ўсё было адзіная дзяржава. Яны не падзялялі себе на ліцвіноў, беларусаў, такого не было. Беларусамі мы сталі з часоў Кацярыны, якая просто, ну, як яны заўсёды звыклі, яны пачалі дзеліць Рэч Паспалітую, адарвалі кусок, умоўна так кусок, назвалі яго Белай Русію, і ў іх існавалі іншыя каляры Русі, але, ну, насправді, трэба разумець, што часы ВКЛ і Рэчы Паспалітай гэта ўсё адна дзяржава, і ну, яны не падзяляліся тэрытарыяльна, звычайна былі розныя гарады і мяжы, але ну, увогуле гэта была адна дзяржава. Давайте прадмова сёння, а заўтра, мабыць, паслязаўтра я пачытаю вам. Яны невялічкія, насправді ён вельмі грамотна так састаўлен. Сторонка дзве, то бок самае-самае неабходнае, а ты ўжо далей ідзеш і шукаеш інфармацыю, якая вось кранула з гэтай тэмы. Я вельмі люблю такое, таму што ёсць тэмы, якія цікава пачытаць, ёсць якія трэба на потым пакінуць і паглядзець ужо больш так дэтальна. Таму давайте прагавару пра элементар, што ён сябе прадстаўляе, і мы з вами будзем да яго звяртацца, я яго буду пастаянна падчытваць, каб мы з вами ведалі, чаму я сапраўдная беларуска з украінскімі каранямі і вельмі люблю гісторыю маіх дзяржаў. І нарэшце гэта дзве дзяржавы, якія раней былі ў складзе адной дзяржавы, таму я сябе ўвогуле не аддзяляю ні ад Беларусі, ні ад Украіны, а наадварот я іх аб'яднаю ў сабе. Гэты элементар спроба выкласць доўгі шлях нашага краю у тым выглядзе, у якім гістарычна звычайна ўсведамляе звычайны чалавек. У выглядзе лягічнага ланцюжка ключавых асобаў і падзеяў. Гэтым ланцугом гістарычнай свядомасці ёсць нацыянальны міт, гэта афіцыйны тэрмін, існуючы і асобны ў кожнай краіне. І наш нацыянальны міт ёсць яскравым і захапленным. Ён, як заўжды, крыху спорчаны, але ў ягоным падмурку ляжаць трывалыя крыніцы ад летапісаў да акадэмічных спраў. Далей апісваюцца некаторыя выданні, яны датируюцца 1326 годам. Гэта Петер фон Дисбург, Хронікл Стера Прусія. Гэта успамінаюць там пра часы ВКЛ. Потым попіс войска літоўскага, гэта 1528 год, лісты Міндаўга, Гедыміна і Вітаўта, метрыкі літоўскія, акадэмічныя выданні імперскага геаграфічнага таварыства і шмат іншых крыніц. Ён, як паўсюль, не вельмі лагодны да суседзяў, і гэта нармалёва. Іхнім мітам таксама неўласцівая лагаднасць. Польскія крэсы да Смаленска, выправы прабачце, гэта нямецка, Аўкштайтаў да Кіева, заходняя Расія да Падляшча. Толькі з Украіны спрэчка мітаў лакалізавалася на натуральнай мяжы, Палессі, рэштках Герадота. Той, хто ўспрымае краёвы нацыянальны міт, ёсць часткай краёвай нацыі. Нацыі беларускамоўных ліцвінаў, рускамоўных беларусаў і тутэйшых. Тых, хто кажа, я нарадзіўся тут, тут мае карані, і лічыць сябе нашчадкам спадчыны. Так, вы ведаеце, што ў нас ёсць тутэйшы шляхціч, гэта ўсяслаў наш, тутэйшы гэта мясцовы. Перакладаецца вельмі проста і нескладана зразумець, што гэта проста мясцовы шляхціч.
Той, хто карыстаецца мітам суседзям, трапляе ў ушматлёнае руска-польскаязычнае насяленне, і іншага выбару не існуе. Асноўныя крыніцы, з якіх бралася інфармацыя, гэта гістарычны сайт History Belarus By. Да рэчы, я сама ім карыстаюсь, ён вельмі добра зроблены, але, на жаль, пакуль ён выглядае ў расійскай інтэрпрэтацыі беларускамоўнага, яны працуюць над гэтым, таму я спадзяюся, што ў хуткім часе мы пабачым беларускамоўную версію і будзем звяртацца ўжо беспапярэдне да рускамоўнай версіі. Антиструс, прывіт, Хелен, прывіт, чат, вітаю. Энцыклапедія Літвы і Беларусі, што вельмі для нас патрэбна, таму што Літва, яна зберагла больш даведак пра нашыя землі, пра нашыя тэрыторыі, пра нашыя дзяржаўнасці, таму што ў Беларусі, на жаль, гэта ўсё вельмі паступова знішчвалася, і я ўжо распавядала ў папярэдніх сваіх стрымах, мне здаецца, у расіянцаў у іх увогуле адна мэта — гэта знішчыць і Беларусь, і Украіну увогуле з мапы як нацыю. То бок тэрыторыю пакінуць сабе, а нас як прыклад існавання асобай нацыі, ну, гэта трэба прыбіраць, таму не дадзім. Ёсць наше ўсё. Так, тут пакуль давайте з Лімантаром мы закончым. Трошки я прачытала, што ён з сябе прадстаўляе. Наступным мы будзем разглядаць гэта роды і племёны Хаўрусы 5-8 стагоддзя. Там буквально 2 староначкі, і потым самае цікавае мы пачнем з Полацкага княства. Гэта часы, калі ўпершыню успамінаюцца нашыя гарады, нашае княства, як на тэрыторыі Беларусі. І, ну, мы пачынаем сваю такую вялікую гісторыю з Полацкага княства. Таму далей будзе цікавей. Я вам абяцаю Лімантар невялічкі, на 50 сторонок, то бок мы з вами дзесьці за 20 стрымаў можам прабегчыся па Лімантару і ўвогуле ўжо атрымаць такую агульную інфармацыю. Каму будзе цікава, я дадам яго абавязкова ў апісанні, вы зможаце яго сабе скачаць, таму што ён у PDF фармаце займае вельмі мала месца, і каму будзе цікава звярнуцца да беларускай гісторыі, калі ласка, звяртайцеся, я з задаваленнем вас падтрымаю. Лімантар зачыняем пакуль. У Беларусі сёння не пайду, і я не пайду сёння ва Ўкраіну. Мабыць, ну, каму цікава, хто хоча... Банда дзедусіка, сябро, вітаю, Евгенія Полян, шчыра вітаю. Ігор! Бачу. Добрый вечер, Фунта. Вітаю, Назім, шчыра дзякую. Беларус наш, беларус. Спрабуй пісаць беларускай. Вось ты ўжо вельмі доўгі час са мной, і вельмі доўгі час ты з украінцамі, таму напісаць вітаю. Ну, у цябе, насправді, вельмі багата зараз падказак узверху. Ты можаш пабачыць, як пішуць іншыя. І спрабуй сваім прыкладам паказваць, што нават ты, як сапраўдны беларус наш, можаш... Я зараз, ну, такой жарт умоўны на конт Назіма, ну, але мне здаецца, ён беларус большы за іншых беларусаў. Таму спрабуй, сябар. І сваім прыкладам вось паказвае, што можна вучыць, вывучаць, і гэта лёгка. Так, ну што, я прапаную пайсці да расейцаў. Чаму? Таму што ў іх вялікі алярм, і мне ёсць што ім сказаць. Насправді. Беларусаў чапляць не хачу, таму што ў Беларусі вельмі складаная сітуацыя. Трошкі распавяду. У нас пандэмія светавая, яна таксама наскранулась, усе ведаюць. Дынаміка ў нас увогуле вельмі дрэнная. Учора вельмі, мне здаецца, па складных такіх шляхах дайшла да нас інфармацыя, што пачалі хварэць нашыя вайсковыя, якія рэпетыравалі в парад. Больш за 100 людзёў ужо з пнеўманіяй. І я чамусьці не здзівована, на жаль. Такой, ну, спадзявацца, што іх гэта не закране, мы ведалі, што закране. Гэта было выключна, ну, пытанне часу. Расейцы здымаюць зараз з лікарні вельмі такія брудлівыя, на мой погляд, відэа, як іх там баланды кормяць. Са мной пагодзяцца беларусы, хто ляжаў у лікарні, хто быў у установах здароўахароны Беларусі. Ну, я прыватна ад сябе кажу, у мяне ніколі не было прэтэнзій, як харчуюць у лікарнях. Харчуюць там добра. Насправді, беларускія вось у гэтым сэнсе
гэта нармальная ежа, абсалютна яна смачная, не заўсёды там, ну, мабыць, 1 на 100, калі, ну, нешта там макарошкі яны пераварылі, але ўвогуле, ну, я паскардзіцца на нашу прадпрыемствы, якія пастаўляюць ежу ў лікарні, ну, я не магу, насправдзе. Вось да гэтага ў мяне пытань няма. Чытаюць беларускамоўныя кніжкі і набываюць. Дзедусік добра запалыўся на рылах. Я не бачыла дзедусіка, таму што я павярнулася толькі з-за стрыма, і я зноў пабегала ў стрым. Віктор, ён свядомы, я яго вельмі паважаю, і не гледзячы на тое, што мяне няма ў яго чатах, я насправдзе яго там, ну, вельмі... Там сябры мае сядзяць, я іх добра ведаю, і мяне проста не хапае часу нават забегчы і прывітацца. Але я выпраўлю гэтую памылку, таму што я ведаю, што банда дзедусіка са мной. Сябры, шчыра дзякуй. Завітаю да Віктора, і ўвогуле я б з ім, мабыць, зрабіла нейкі такі агульны стрым. Мы бы размаўлялі, таму што ён ведае ўсё, што адбываецца наперадку ва ўкраіне, ён беспапярэдне прымае учасць, ён валанцёр, ён вядомы, ён свядомы, і яму, ну, такой, скажу українською, низький уклін за те, що він робить. Я його дуже поважаю і сподіваюся, що у нас з ім гутарка адбудеться, мабуть, коли-небудь. Ну, в планах ёсць, але як яно там будзе далей, я не ведаю. Так, ну што, пашлі да москаляў, спытаем у іх, дзе іх інвестыцыі, і што ўвогуле адбываецца, і чаму іх такія чэргі ў метро. Яны ж зрабілі сабе нанотэхналогіі ў тэлефоне, але там жах. Вітаю. Привет, девочка. Как Вітаю. дела? Скажите, калі ласка, Как тебя зовут? а што вы такога зрабілі, Как што тебе ад зовут? вас інвестары ўцяклі? Чай пьешь, да? А, то бок вы расійскую мову не ведаеце. А тебе карате нету? Слухайце, на каранціне можна мову вывучаць. Я ведаю вельмі цудоўных людзей, якія зараз гэтым займаюцца. Чаму вы мову не вучыце? У вас же ёсць час. Не разумеюць ад слова зовсім. Ну, гэта той выпадак, калі я кажу, амёбу немагчыма навучыць чытаць, да пабачэння. Не буду вытрачаць час. Вітаю. А гэта так модна сядзець і есці на камеру, да? Ну да, я с телефона сижу. Ну, а просто вось, ну, там павячэраць, пасядзець, там, з сям'ёй, не? Ніяк. Трэба выходзіць у рулетку і чавкаць. Я пью колу, если что. П'еце альбо запіваеце? Гэта розныя пазіцыі. Я так пью, так. Я ничего не закусываю. Я зразумела. Скажыце, калі ласка, што вы такога зрабілі, што ад вас інвестары ўсе ўцяклі? Вось сёння чытаю, амаль усе інвестары пакінулі Расію. Вітаю. Давай нажми датчик, пожалуйста. Он хочет. Нажимай датчик. Не, вучыце мовы. Вітаю, ідзіце вучыце мовы. І вы ж не можаце размаўляць, вы ж не разумееце нічога. Ідзем далей шукаць расіянцаў. Гэта пакуль не расіянцы. Вітаю. Что говоришь? Вітаю, кажу. А што вы мяне не разумееце? Привітання. О, прывітанне, чую беларускую Привітання, мову. шановні телеглядачі. Вельмі прыемна. Як ваша справа? Добра. А вы з Беларусі? Чую родныя ноты. Ну да. А што вы робіце на Расіі? А вы? Я ў Беларусі. Что я? Кажу, што вы робіце на Расіі? Живу. Навошта? Меня Андрей. Андрей. Вас как зовут? Мяне Алена завуць. Алена? Так. Мне 27 лет. Ну, гэта для Ваш мяне не возраст? цікава.
Нечто сорвался, альбо не сорвался, не веду. Бандеровка, извините, привет, красавица. Так, милуся наша. Сьогодні бачила її пригожость нашу. Зникла, не стриміть. Але останній раз не було часу, тільки заскочила, де її привітала і побігла. О, Здоровенькі типічні були. росіянці. Слухайте, нічого не змінюється, усе однолькове. Що? А що ви родну мову Так, забыли, дела. коли мене побачили? Це добре. Нарешті починається хоч трохи розвиватися, Що, це я... приємно. Що, на щирій українській мові будемо розмовляти? А, ні, я помилилась. Вы неразумные. Я думала, на разумных попала, а вы неразумные. Вы не можете отрознить украинскую мову от белорусской? А чого у тебе український флаг-то висить ззаді? Ну и что? Это мой стяг, и он мне подобается. Россия для всех Так. одна. І чого? Ой, я вас умоляю. Ні, од нас яшчэ інвестори не Тоді уцяклі, хоч тому нам пробачте, але ми з вами у гэтым поїзді, у гэтым цягніку едем не побач. Что вы такого зрабілі, що Ну, від вас так- поуцякалі усі інвестори? Я вот так это не А может нормально поговорим? Нахуй вот это вот сразу нахуй, захуй, письками меряешь, блядь. Я з вами нічим апріорі відчиняйте подручник анатомії і глядите, що я від вас усе ж таки відрознююсь одною маленькою деталью. Хоча, судячи по вам, у вас яна відсутнічає, тому ви рахуєте, що ми з вами у одному контексті можемо розмовляти. Короче, контексты. Русский эротик. Гуляй, кого я сажу, я пилки, я директор лесопилки. Всё. Молодець. Ось такі росіянці. Як завсюди бухі, тупі, несвідомі. Лена, да не поймут они тебя, говорить. Не буду я з ними розмовляти по-російську, ти що? Ні. Треба розуміти, коли я обираю Росію, я іду і розмовляю з ними, тому що я ведаю їх мову. Я ж не иду во Францию, где я не ведаю французскую мову. Я не иду у Италию, потому что я не ведаю итальянскую мову. Разумеете? Тому, коли они обирают альбо Украину, альбо Беларусь, яны повинны розмовляти мовою, куди яны пруться. Яны ж не Росію зараз обрали, а Беларусь. Тому я до їх узровню, розумієш, для мене зараз почати з імі розмовляти російською мовою, росіянською, гэта стаць з імі на адзін узровень. Не, я вышэй гэтай сітуацыі. У мяне хапіла розуму вывучыць як мінімум 3 мовы. Калі яны адну не могуць, у іх праз слова мат. Я заўсёды казала сваім дзецям, калі вы пачынаеце выкарыстоўваць мат, гэта азначае, што у вас скончыліся аргументы. Усё, слоў больш няма. І у гэты момант вы распісваецеся ў сваёй проста безграмотнасці. У мяне дзеці гэта ведаюць. Мы можам выкарыстоўваць, але гэта трэба проста выкарыстоўваць, калі трэба падсмакаваць размову. Усё. У іншым, калі вось гэты адборны мат ідзе, гэта проста, таму што кукушка не працуе. Таму я не буду з імі размаўляць расійскай мовай ніколі. Ну што? У мяне беларускамоўны контент, у мяне украінскі сцяг ёсць. Я адпавела на твоё пытанне? Куди відправив? Ось зараз можна казати усе, що хочеш. Привітання. Привітання. Вітаю, Едер. Привет. О, чую. Гэта вас українці навчили? Свет. Гэта вас українці навчили? Чего научили? Дар'я, чую, у вас інтернет гальмує. А связь плохая. Ну, Дар'я, да. Чебурнет працювати, напевно, почав. Да, працює. Что за флаг сзади?
Что, пробачьте? Там и Украина, а еще чего, ну, Украина, понятно. Ну, Слухайте, символ ну я України. розумію, коли молодь, вона не образована, не адекувана, і нічого не читає в огулі. Ну ви ж уже дорослий чоловік. Ви що, ніколи не бачили білоруський стяг? Гэта той стяг, під яким вам валяли і валяли, тільки у складі ВКЛ ще й Речі Посполітої. Ну, амаль такой самий. Трошки змінився. Що, ви не ведаєте стяга БНР? БНР? Не чули ніколи такого? Постой, а кому кто валял-то? Ви такі сумні завсёды, я не розумію, коли ви почнете хоч трошки самі читати, своїх дітей вивчати і онукам додавати інформацію. Каким внукам, каким детям? Ты что боролишь-то? Вам не соромно, що ви А. такі нерозумні? Ну, це просто мені цікаво. Кто неразумный? Я бачу перед собою абсолютно пусті очі. Навіть смішно, розумієте? Дорослий чоловік сидить і каже, ну, один стяг я ведаю, тому що, ну, звичайно, українці, вони ж заходять. Где ты очи-то видишь? Что вы такие Куда неразумные? Дорослые люди. А ты разумная? Я? Так. У меня и справка есть. Справка по поводу. Ну что я разумная. И не одна. Чудачки какие-то тут в рулетке, я смотрю. Будь добрый, не, нехай на вас белорусы глядять. Вы думаете, мне с вами цікаво розмовляти? Ні. Я ще й сидите палите на камеру. Фу. І я ще й скажите, що у комнате сидите. А потім дихайте усім гэтым. Фу. Я в камере, дура. Капец. Ну тем больше. Фу. Мразота. Усі бачили, хто користується інтернетом? Робіть висновки. Як я не заходять. Я вам зараз усіх здам. Зараз я похожу тут по рулетці, поотчиняю шторку. Пробачте, я просто, мені, коли приходять повідомлення в Телеграм, мабуть, нечто таке алярмове, і треба, ну, так само, я уявляю, як там тхне, так. Тхне. Ти спочатку поясню, що таке стяг. Олексій Ушаков, вітаю. По-перше, ні, я не буду. Сябри, я не, розумієте, свого часу я сутикнулася з такою неприємною ситуацією, коли мені почали просто у своїх інтересах, я не можу сказати, що використовувати, ні, але, ну, там позвонить на телефон, слухай, ти ж там така-то, ти ж ведаєш, розповіді. Ти ж там така-то, ти ж ведаєш, ти розповіді. І розумієте, мені так було завсюди, ну, неприємно. Я на адукацію витратила амаль 10 років. Я вельми багато читаю, ну, спробую читати, коли є час. Я гляджу цікаві фільми. Тобто я себе наповняю інформаційно. Але це все рахує мені грошей, сил, часу. Я не буду їх вчити. Я поділюся інформацією з білорусами, де пошукати, що пошукати, як пошукати. Я з задоволенням ділюся інформацією з українцями, я їх не вивчаю. Мені не треба їх вчити, тому що вони розумні люди. І білоруси розумні люди, ті, з ким я маю повагу розмовляти. Мені їх вчити не треба. Я не можу у мене довідатися, слухай, а ти там розповідала то, а откуль криниці. Розумієте, до мене білоруси, мої сябри, вони звертаються не для того, щоб я їм розповіла, а яны за граніцай звертаюцца. Гэтыя ж увогуле, яны ж нічога не ведаюць. Ну, тупыя, просто тупыя. Таму я, ось астання фраза, якую я выкарыстоўваю, я амёбу чытаць не буду вывучаць. Нехай яна эвалюцыйна развіваецца, цывілізацыйна развіваецца, пабачыць падручнік, адчыніць яго, навучыцца сама чытаць і будзе яго выкарыстоўваць. Я іх вучыць бескаштоўна не буду. І распавядаць, што ў мяне за сцяг за плечамі, я таксама не буду. Гэта іх прыватнае жыццё, што яны ввогуле ні халеры не ведаюць, разумееце? А мне гэта бонусам, таму што я на фоне іх, яшчэ раз скажу, моя самаадзнака, яна да ўзроўню 100% падымаецца.
Тому що я ведаю про їх стяг, а я не про мой Гоголь, нічого не ведають. Привітання. Как? Кажу привітання. Привет. Як ваші справи? У вас є гроші на маски, я ще гляжу. Какие? Кажу, гроші на маски є. Я скоро почну их, ну, коллекцию составлять. Коллекционировать. Какие инвестиции? Я на Google не веду, что это такое. Ну, хоть бы некого Гарбузского поймать, ці что. И он розповість, що такое інвестиції, чому від їх збігли усі інвестори. Давайте з вами трошки. Я уявляю, як там ткні Олексій, там інших не водиться. Ні, не водиться. Привіт усім. Мурманщина, вітаю вас, пані Хелен. Бандеровець з Бороденки. А чому Мурманщина? Коли бандеровець? Ну, добре. Коли ласка, не вживаем матюки. Так. Я не люблю. Ну, не расписывайтесь тем, что мы неразумные. Не. Не тому, что это лаянка, не тому, що я там боюсь, що мені там забанять, ну, інше. Ні, я ж кажу, коли я починаю сама використовувати, гэта як підкрасити словців. Але, ну, увогуле я дома не вживаю. І на вулиці не вживаю, серед своїх сябров не вживаю. Тому це був Емірабій пішов. Залізла в чат рулетку, це Емірабій, як таки вийшов. Так, чому я на квартиру в масці? Ну, їм здається, що... Ні, не веду чому. Я ж без маски сижу. Белука тут натикається, кого забанити. Василь Сокач. Ну, не чапайте нікого, будь ласка. Василько. Ні, Василько, він такий відповідальний. Він, коли що, одразу і все. Але, звичайно, гэта тільки да москалів. Флаг Украины, это не отлично знают. Ты скажи им, что у тебя флаг Украины и Беларуси. Вот тогда побачим, как у них начнется подгорать. Ты маешь на увазі, что... Не, ну, розумієш, мені ж не тільки... Я на мені не глядять, насправді. Виключно там мої прихильники, які дизи ставлять. Але я можу дезінформувати білорусів. Так, у нас є огульна історія, але стихи різні абсолютно. І вони навіть, ну, часом вельми відрізняються, розумієш? Тобто, поміж ими, насправді, некілька стагоддів. Лепей, якого партизани, поймати одних з головних триадичалого будемо шукати. Одичалого нікого. Одичалого. Ну що вони не сидять? Слухайте, у нас, напевно, година з імі різниця, а, мабуть, нема зараз. Ну, не вельми ж поздно, 11 годин, можна ж порозмовляти трошки. Привітання. Здравствуйте. Як у вас справи, я сподіваюся, ви на Росії, а не у Криму? Ви не з Крима? Нет, я белорус. Да ладно. А що ви робите на Росії? Да. Я здесь работаю. Древно. А чому у Білорусі нема праці? Не хотите экономично подтримать свою країну? Просто вы что-то заикаться. Наверное, вот. Ну, Я починаю гальмувати, коли ви з не росіянцями починаю розмовляти, інтернет починає альбо у мене, альбо у вас скакати. Я не ведаю чому. Ну так чому ви на Росії, а не у Білорусі? Мабуть, підгальмовує, я не ведаю. Але я все вимкнула, повинна працювати, все добре. Повинна працювати, все добре. Ні, мабуть, трошки є затримка. Ой, ще один. А гэта модно так, да? Я зрозумела. А не гэтага Шклярка не хапае вам.
Галоўнае, што маска ёсць. Галоўнае, што ёсць маска. Все дуже гарно працюе, дзякую. Не, ну нешта у мяне падгальмовае, калі я пачынаю з імі размаўляць, я не ведаю чаму, але ёсць такое, што, ну, затрымка, я бачу яе ў ОБС-ке. Алена, вітаю, прыгажуня, вітаю, шановнае панства. Я зараз зраблю спойлер, тому што толькі што ў чат зайшоў чалавек, які зрабіў цудоўны відос. І калі ён захоча, ён ёсць ужо ў YouTube, я яго раскідала па ўсіх суполках, таму, шановны пан, я беларус, маргні мне, калі ласка, аднім вокам, каб я бачыла, ці магу я дадаць сябе ў спіс маіх сяброў, якія ў апісанні, то бок пасылацца на твой канал, таму што я ведаю, што ты будзеш рабіць вельмі якасныя відэа. Мне спадабалася, што ты зрабіў астатні раз, таму я вельмі ўсім раю паглядзець. Гэта была такая размова з украінцам, вельмі цудоўная, і ну, мне здаецца, што цябе трэба глядзець, таму што, ну, прыгажусь Беларусі павінна быць у сетках. Алексей Прохаров, ну, не ведаю. Димон мяне адправіў на лаўку запасных. Я ў яго цяпер запасны аэрадром. Таму наконт таго, што вы пішаце, не ведаю. Не цікава. Нейкі ёлпень. Приятного. Ölüyen akşam. А что, виски пили? Вы закончили? Чай была. Не, я в Беларуси, я не бухаю, як вы. Это у вас. Не, чай это было, говорит, зеленый. Я вас не чую. Лечить будете нас? Что робить? Вылікаваць? В Беларуси? Кажу, вылікаваць трэба. Лёгка. Наступны кубок, якой вы падымаеце, вы п'еце за Степана Андреевича Бандеру. Вуаля, вы вылікаваны. Опачки. Magic. Гэта мой улюблены момант, калі яны лікаванню падаюцца. Зараз трэба, мабыць, схаваць трошки украінскі прапарэць. Зараз мы прыгожа сядзем, каб яны яго не бачылі. Так, сябры, вам трошки я, мабыць, буду. Так лепш. Таму што яны яго бачуць, і адразу у іх такая украінская лоб. Алена, пакуль рана, я набяру купу відэа, тады не, так гэта не працуе. Пан Васіль мяне пабачыў з першага відэа, і трэба напаўняцца па ходу руху гэтага. Не рабі так, не трэба шмат відэа закідваць адначасова. Паглядзіш, палову з іх не паглядзяць, таму што ты заб'еш эфір, і нават у мяне не будзе часу. А калі ты паступова гэта робіш, гэта, ну, якасней. Закінь одно відэа, праз некаторы час яшчэ відэа, потым яшчэ. І так напоўніш канал. А калі ты накідаеш, у мяне гэтая праблема з панам Ватанам. У яго каротенькія ролічкі, але іх шмат. Ён зранку выкідае 5-10 ролікаў, і я 1-2 паспяваю паглядзець, а потым усё. То бок, ну, я нават не гляджу, а слухаю больш. І ўсё. І я далей іду, таму што там нудны пенс трэба паглядзець, самы сок трэба паслухаць, там Ганапольскага трэба паслухаць, таму што яны аналітыку даюць, яны размаўляюць з цікавымі людзьмі, разумееш? І ўсё. І вось гэты час, ён знікае. А адзін ролік я на цябе ўжо знайду час. Таму не рабі так. Задзідзі. Hello, man. Степан Андреевич Ди. Так, гэта моя улюбленая такая, гэта не жарт. Не, я сама з задаваленнем вып'ю кубок за Степана Андреевича Бандеру, нема пытанняў, але тут просто кава, таму... Але яны ж бросаюць піць, разумееце, адразу, у іх там вока... Хай бачаць, што украінцы і беларусы разам. Не, яны будуць бачыць, але гэта будзе, ну, ведаеце, так. Сюрпрайз. Трэба ж іх трошки патруліць.
нешта цікавае. А не цікавае. А і ведаеце, што цікава яшчэ? Я вось хожу. Нейкі сумныя яны. Мне здаецца, што адчуваецца вось гэты тыск нафты. Судзіты ж, мне кажуць, ты б глядзела, колькі нафта каштуе. Я кажу, зараз, колькі яна каштуе, ужо не мае ніякага сэнсу. Таму што такую зніжку далі саудзіты, што колькі б яна не каштавала, усё па $10. І яны яшчэ будуць бамбіць. Яны яшчэ будуць больш зніжкі даваць. Тое, што яны з Трампам дамовіліся, 100%. 100%. І тое, што зараз я сёння глядзела, нафта была і па 26, і мне здаецца, сёння да 28 яна толькі падымалась, і ўсё, і зноў 27, 26, 27, 26. Блін, сябры мае былі, я іх зліла. Трошки з вами пераразмаўляла. А чаму майго канала няма ў апісанні? А у тебе ёсць канал? Ёсць же Телеграм толькі канал, а Телеграм-каналы я не дадавала інфармацыю. Гэта наступны крок. Калі я зберу просто у мяне ў самой Телеграм-каналу больш за 50. Я просто не паспяваю сцежыць, трэба пачысціцца і палову прыбраць, таму што у мяне жах. У мяне народнай грамады толькі, мабыць, там амаль з десятак. Толькі народная грамада, розныя чаты. А іх трэба маніторыць. Я адтуль не магу збегчы, то бок я павінна там інфармацыю бачыць усю. Таму што яны розныя і мне складана насправді. Дзе ўсе расіянцы? Дзе расіянцы? Не бачу расіянцаў. Дзе яны пахаваліся ад мяне? Слухайте, полова 12, нормально, яшчэ можна пасядзець. Дзе вы все хаваецеся? Цішнеш на мяне і глядзіш канал. У YouTube астатні час я не магу перайсці. Я не ведаю чаму, мабыць, у мяне такой затык. Трэба ў налады паглядзець. Але я не магу перайсці ў YouTube на канал. Ён мне не прапануе пераходу. О, МЧС. Гэта беларусы, МЧС нельга паказваць. Так, будуць вольныя ад Москвы, я ўпэўнена ў гэта. Гэта вольныя народы, яны пад акупацыяй. Я колькі вось чула і пра Казахстан, і Татарстан, і Узбекістан, у мяне там сябры жывуць, яны кажуць, мы не можам зараз адчапіцца ад іх, таму што гэта будзе ваенная дзея адразу на тэрыторыі. Але калі настане час, нават калі гэта не тэрытарыяльнае у складзе, усё, як беларусы залежныя, разумееце? Таму трэба гэтае... Я сябе чую. Купіце себе, калі ласка, кітайскі мікрафон. Ён каштуе $10. Шо? І яшчэ гэта, кітайскія гарнітуры. Вы з ютафона са мной размаўляеце, да? Вы з ютафона са мной размаўляеце, да? Ой, не магу, прабачце. Алло? Ой, не магу. Добра, што я сама сябе чую, а вы мяне не чуеце. Драйце. Драйце. Не пятница, сябры. Таки так. Згодна з вами. Не пятница же ж. А чацвер, завтра на працу. Я забыла. Привет. Вітаю. У беларускай мове няма слова «прывет». Ёсць прывітанне, ёсць вітанне. Привет, Беларусь. Вітаю, расіянец. І пайшоў. Ах ты ж, што ты будеш рабіць? Ну што, мы з вами смачныя расіянцы. Я нават яшчэ ні з кім не празмаўляла. Прывіт. Не, прохором не рабі. Так нема. Прывіт в украінскай є, прывіт. А ў беларускай толькі вітаю. Альбо прывітанне. Все залежыць ад таго, што ты хочаш сказаць. Я выкарыстоўваю і той, і той. О! Зноў! Слухайце, вы паліце столькі, капец!
Скажи что-нибудь доброе. Вам себе не шкода, не, расіянцам добрае і ад мяне вы не пачуеце, таму што я ставлюсь да вас вельмі дрэнна. Таму што вы тэрарысты, акупанты і нацысты. Нават калі вы самі зброю ў рукі не бралі, вы падтрымваеце сваю дзяржаву. Плоціце там налог. Ты всех людей, ты всех... Не ты равняешь ўсі, всех амаль людей по усі. листу. Выключэнне гэта тыя расіянцы, якія публічна замаўляюць пра тое, што Крым анексіраван. Яны кажуць То пра есть гэта ў ідзе- сваіх і стрымах, і ў праграмах. І я стаўлюся, увогуле, гэта, мабыць, 2 альбо 3 чалавекі, якіх я паважаю і за якімі я магу, ну, нармальна паглядзець іх працу. Вы усе астатнія, вы просто арда, якую Слушай, трэба разваліць, подожди, каб вы кожны па подожди. сваіх кутах сидзелі і з'явіліся ў вольных народах магчымасці жыць вольна ад вашай арды. Вось і ўсё. Я да вас ставлюсь вельмі дрэнна. Вельмі. Подожди, Я вам подожди, ну- ніколі нічога добрага не пажадаю. Запамятайце. Хорошо, молодец. Да Молодец, побачення. молодец. Молодец, молодец. Так, а я как ведаю. быть-то? Вот меня здесь... Добра яны захацелі, акупанты. Ага. Трымайце кішэню шырша. Яшчэ ёсць вітанне да жанчыны здаровы, да мужчыны здаровы. Ай, ну не прыгожа, ну што ты такое? Ну здарова, не, ну я зразумею, але мне не падабаецца. Крым це Україна. Ну, звичайно, так. З якого регіону Москви? Мені не цікаво. У мене була проблема одна, але я її виправила у наступному стрімі, і зараз я просто, ну, треба питати їх, откуль яны, тому що я можу знову помилитися і буде і в білоруській привіт. Та немає в білоруській привіт, ну, привітання є. Вітаю, від слова вітаю. Привіт, гэта вже інтерпретація на москалей, пробачте моє, французьке. Гэта маё меркаванне. Я не буду сцверджваць, але мне прывіт беларускі, гэта, ведаеш, як, ну, каверкаюць прывет, нешта з гэтага. Таму я не спрымаю беларускамоўны прывет. І не выкарыстоўваю, дарэчы. Можам дадаць. Здаецца, ён быў Луганска. Мабыць, я не ведаю. Да, мне не цікава, я ж кажу. Я да іх ставлюся. Гэта нейкі такое бруд, якой я бачу у рулетцы. Паваём мне да іх няма. Я ж кажу, гэта па пальцах перарахаваць людзей, якіх я за іх пазіцыю просто паважаю. Я не магу сказаць, што я да іх стаўлюся вельмі лаяльна, не. Таму што яны таксама нічога не зрабілі, амаль нічога для таго, каб не адбылася сітуацыя з Крымам і з Донбасам. Пакуль яны не адкаціліся дадому за калючы дрот. О, вітанне, а вы таксама ў камеры сядзіце? А то я толькі што з аднім размаўляла, дык ён кажа, я ў камеры сяджу. Вельмі, ну, мне здаецца, нешта падабанае, не? Я не понимаю, о чем вы размовляете. Чаму? Вы якую краіну абралі? Я Беларусь. Ну. А ў Беларусі якой мовай маўляюць? Ну, напражыцеся трошки. На российском. Да. Ну, докажите мне, калі на ласка, русском. што я размаўляю расіянскай мовай. Расійскай не існуе. Ну, я сам белорус, если честно, по национальности. Я родился в Беларуси. Да, і живу што вы в робіце на Беларуси. Расіі? Расіянскую мову вывучаеце? Цікава? Да. Так навывучаліся, што Цікава. ўсе інвестары збеглі з Расіі. Што там адбылося? Чаму інвестары пакінулі расійскі рынок? Связь плохая, вас плохо слышно. Можно Нічога, повторить? ви мяне зразумееце, калі трэба будзе. Ці не? Да, в принципе, как бы понимаю, что вы размовляете. Ну, добра. І ви можете размаўляць беларускай мовай, не бачу пытання. Ну, так што там расейцы нарабілі, што ад іх інвестараў збеглі? Які именно? Усе. Усе інвестары збеглі з Расіі. Ну, я не знаю, если честно, по этому поводу ничего. А як ви мяркуеце, чаму такое магло адбыцца?
Ну, потому что в жизни так бывает иногда. Ну, вы спрацавалі. Слухайте, інвестары гэта Видимо. катэгорыя бізнесменаў, якія просто так рынок не пакінуць ніколі. Там, дзе ёсць грошы, там ёсць інвестары. Чаму вы мяркуеце, з Расіі пабеглі ўсе інвестары? А куда они побегли? А што, краіна ў свеце толькі расіянцы? Не багата краін. Яны зараз будуць рабіць дыверсіфікацыю, яны будуць гэтыя рахункі А какие вы имеете на в іншыя виду? праекты Вот я не зразумею. Какие именно вы меркуете, да, а какие краины еще есть? Польша? Ну, Літва, яшчэ скажыце, што вы Латвія? яшчэ ведаеце? Ну, далей. Геаграфію в школе вывучалі? Не, я, Ну. Не вывучалі геаграфію в школе? ну, географию я очень удобно Ну. знаю. Колькі краін у складзе Еўрапейскага Саюзу? У Евросоюза? Ці як? Ну, в На Євросоюзі даний момент? колькі краін аб'яднаны Євросоюзом? 10, 15, 20, колькі? А, то есть вы, я так понимаю, Не, за вы мяне 20 не больше зразумеете. Я ад вас Больше? інфармацію не шукаю, тому що ви її не володаєте увогуле. Я спитала, чому інвестори збігли, ви почали мене виводити у інший простор, там, де про країни ми будемо розмовляти. Інвестор іде, він орієнтується не на країну, а на ринок. Ось і все. І немає Он сенсу, яка це країна. ориентируется в первую очередь По-перше, на рынок сбыта. інвестор на ринок збита. Чудовно. Ви, напевно, економічний Конечно. інститут скончили, правда? Ну, мне не нужно быть экономистом, чтобы А. понять, где деньги, где товар. Мгм. И это все очень Ну. просто. Ну, Где есть деньги, там есть круг людей, которые получают инвестиции, Тарас в них Віталійович. влаживают деньги. Если это рентабельный бизнес, Ну, нешта значит, падабане, это так. рентабельный бизнес. А чаму збеглі інвестары? Ось чаму прыходзяць, я ведаю, а чаму збегаюць? І ў такой колькасці амаль усе інвестары пакінулі расійскі России? рынок. А откуда у вас такая информация, если честно? Десятки вон рвуть, расіянцы самі В сказали, России што все просеў. работают. Ой, слухайте, ідзіце на гэты Росстандарт і альбо А, Росстат, то есть што вы там у іх. понимаете, как бы, я вас, Офіційныя крыніцы реально, вы мне- алярм б'юць, што ў іх больш за 326 мільярдаў долараў зараз схлынула. я вас Инвестиции. вот одно спрошу. Это все политика, правильно? Я У нас не- сейчас будут летом выборы. Не ведаю. Я прав? Не ведаю, кажу. У вас ёсць афіцыяльныя А, вот даныя, вы калі не будуць ведаете, праводзіцца да? выбары, у Вот мяне вы такіх живете даных в няма. своей краине, ну, и вы не ведаете, когда у Беларуси, на нашей родиме, проходят выборы, правильно? Я ведаю толькі у якім годзе праходзіць, Я а калі наказаць яшчэ не такой буду. інфармацыі няма афіцыйнай. Вы нешта хлусню зараз кажаце. Официально? То. Это не хлустня, они пройдут летом. У вас ёсць конце дакумент, августа. якой паказвае, у якія даты будуць праходзіць выбары ў Беларусі. Они вообще проходят как бы? Гэта іншае Там уже пытанне. за Я нас выбрали, спытала давно у вас, давно. дайце мне спасыланне на дакумент, дзе прапісана, што ў Беларусі будуць у 2020 годзе у нейкую дату адбывацца выбары. Таму што вы зараз кажаце мне дэзінфармацыю. І як кранецца Вас что-то гісторыя это беларускіх интересует, да? выбараў да інвестыцый на Расіі? Як вы гэта увогуле паядналі гэтыя две тэмы паміж сабой? Я звязку не бачу увогуле. Понимаете, как бы вы интересно, ну, задаете вопросы. Почему, бизнесмены российские уезжают в Великобританию? Не расіянскія бізнесмены, іх у Брытанію давно не пускаюць. Вы што, межа зачынена, коронавірус у свеце. Я спытала, чаму інвестары пакінулі расійскі рынок. Пытанне простое, як
Ну, я не ведаю, як 2 копейкі. Чаму інвестор уходзіць з рынка? Вы нешта там пракукарэкалі пра тое, што грошаў няма. Ну, тут я пагаджаюсь, грошаў на Расіі звычайна Вы няма. интересно, да? Смотрите, вот. Смотрите, где Россия и какая-то страна, І якая? а где наш клочок Беларуси? Да чаго тут Беларусь? У России есть все. Да чаго тут Беларусь? У Расіі ёсць усё. Да. Ну, распавядзіце мне, калі ласка, якія дасягненні за астатнія 50 год ёсць у расіянцаў. Мне вельмі будзе цікава паслухаць. Асабліва ў кантэксце, Главное, асабліва ў это кантэксце тых людзей, Да. якія атрымалі Нобелевскую прэмію. Вельмі люблю гэтую тэму. Мабыць, лекі нейкія стварылі. Знаете что? Нобелевскую премию получил бывший президент Советского Союза и последний. Горбачев. Што вы мне кажаце? Было такое? Не. Гуглите. Можете забить в интернете, как бы посмотреть. Он получил Нобелевскую премию, Да што вы кажаце? который развалил Советский Союз. А, ён, ну, адзін. Вот Стаў такой зранку на левую ногу і кажа: ой, пойду Советский Союз развалю. Да? Да. Он за это получил Нобелевскую премию. Слухайте, я не хотела бы вас ображать тому, что Не вы верьте, неяк, ну, беларускай мовай спрабуеце размаўляць, я звычайна сваіх не чапляю, але вось гэты узровень атупляемасці расійскай прапаганды і расійскага увогуле жыцця, ён нават з беларусамі робіць тое ж самае. Усе нармальныя страны цивільна развіваюцца і не деградуюць, а у вас наадварот. Цивильно вы имеете Полная прости- деградация Вот- ідзе. вот Устав, конкретно. кажу, Горбачев зранку устав Можете- на левую ногу, развалился СССР, вы мне кажете так. У вас Вот розум подождите, увогуле где покинули у Беларуси? Можете меня услышать? Что вы с собой корыстного завезли у России? Якая у вас эдукация? Я семью завел. О, завел. Ну я бачу. У меня среднеспециальная, и что? Атрымалі у Беларуси? Я как бы выше... А? Атрымалі у Беларуси? Сярэднюю адукацию? Да, отрымал. Сярэднеспецыяльную? Да. Ну, а на России А. что там? Конкурс не прошли далей? Каб у институт поступить? В смысле? Нет, я пошел работать на завод. Ну, к станку. Тому Или так, куда? тому так сумуеце за Станку. Советским Союзом, я зразумела. Да нет, не особо. Меня устраивает и сейчас, в принципе, как бы все. Не, так это добра. Нафта по 10, усё добра. Інвестараў няма, усё добра. Плюс коронавірус да гэтай усёй гісторыі. Цудоўна, вы абралі свой шлях. Я нічога не маю супраць. Жывіце і, ну, хадзіце за Вот кут, як смотрите, звычайна, вот як вы всё- любіце. Хадзіце у краму, потым будзеце з талонамі Вот хадзіць. Гэта ўжо разговоры недалёка. да. Асабліва да рэгіёнаў, а не да Москвы. Москва сядзіць на залатой просто жыле. Яна з іншых рэгіёнаў цяне грошы, а калі кранулася, выставіла дулю і сказала: Москва асобна, а ўсе іншыя рэгіёны асобна. Жывіце як хаціце. Мы тут да вас ніякай адносіны не маем. Вот Вось і ўсё. Я вам задам один вопрос. Я не, Можно один я не вопрос вам адпавядаю задать? на пытанне. Ну. Не мае сэнсу. Я атрымала адукацыю, і я з вами інфармацыяй дзеліцца не Да. буду. Вы так рассуждаете, как будто вы всю Россию знаете. Вы в России хоть раз были? Была, звычайна. Вы общаетесь Засраная краіна. Засраная Где краіна. именно? Ну, Где загажана. именно и когда вы были Нават последний раз? зараз я адчыняю Google Map, мне, ну, цікава паглядзець на вёскі, як яны развіваюцца, але яны не развіваюцца, там ямкі ўсё выкопваюць новыя, старую засыпалі, новую адкапалі. І так параўнянне, дзе туалет раней стаяў, бачыш. Што вы мне распавядаеце? Інтэрнэт вялікая штука, але калі вам зробіць чабурнет, на жаль, у вас такой магчымасці ўжо Да. не будзе, бо Google будзе забаронены, будзеце выключна на свой сарцір самі любавацца.
интернет это большая помойка. Всего Я лишь. бачу, Там много я информации, бачу. просто... Я там бачу, пропал. яскраві приклади у мене перед очима завсюди. Да Ну, интернет это это добре, просто нехай большая стежок помойка. однозначно. А чого Можна ви вірити сюди, інформації, а чого але ви можна сюди її перевірити сунетеся всегда. туди? Чого ви сунетеся у гэтую помойку? З помойки у помойку А. лазите. Гэта у вас такая національная забава з помойки у помойку Да. лазить? У дзень у натуральную помойку, увечары у віртуальную. есть- Так і ўсё жыццё пройдзе. Понимаете? А есть вариант? Вот, если Ёсць честно, варыянт. есть вариант в нашей Ёсць стране. варыянт атрымаць при- адукацыю, займацца любімай справай, зарабляць грошы, купляць прадукты ў крамах, а не па помойках лазіць. І заходить у рулетку, шукаць Я 2 гадзіны работаю. разумнага чалавека. Вось і ўсё. Ёсць іншае, ёсць альтэрнатыўнае. А, вось вам нравится глядзець тэлевізор, там гавораць только правду. Я всего лишь работаю на своей любимой работе, получаю от На своей работы заводе. удовольствие. Атрымваеце 3 копейки, потым ідзеце на помойку, как я зразумела, а потым ідзеце ў віртуальную помойку, Я як сейчас я зразумела. не на заводе работаю. Я сейчас не на заводе работаю. Вы ж сказали, Я на работаю заводе на працуєте. себя. Вы на себе не працуеце, вы ніякой прадпрымальнік. на Вы нават не работу- ведаеце, чаму інвестары ад вас збеглі, якой з вас На прадпрымальнік. работу- А, ну хаця для расіянцаў гэта нормально. Там усе такі на ра- прадпрыемцы. на- На рынке, заводе- на рынке, напэўна, На заводе я, вам прывозяць если фрукты честно, з іншых краін, і ви їх, ну, продаєте, мне здається, не? я вам еще раз объясняю, я сам Ну, не треба белорус. пояснять. Я только 3 Вы не дня белорус, вы вернулся в коллаборант. Россию. Не-не, вы Я не з- блытайте, з есть Бродівської белорусы, області, ось я з белоруска, города а ви колаборант. Слоніма. Зрозуміли разницю між мною і вами? Я у Білорусі, працюю у Білорусі, плачу податки у Білорусі, піднімаю економіку Білорусі. А ви колаборант, тому що ви свою країну здали, полетели подлизывать росіянцям, працюєте на кулі росіянців, і як я до вас повинна ставитися? Як до Вы не колаборанта? правы. Вы не правы. У чим? Досконально Хоч не один правы. аргумент. Хоч один. У чим? Я вчера привык работать, но при этом зарабатывать. У вас какой подоходный налог, если честно? Я так само заробляю вельми добре. У мене Примерно. нема, приватно, у мене подоходного налогу, як ви кажете, нема. У мене є податкова система, є податки. Я на вельми цудовно працюю в податковій системі, яка не передогляджає податковий налог. Ой, податковий ГТ. Да, Ну вот подоходный ваш Приватний налог податок. месячный Білоруська буде. в сумме. Но приватный податок ваш, ну, у месяц. Ви мене не чуєте? Який? Я кажу, моя система податкова не передогляджає приватний податок. Що ви такий нерозумний? А, то Розні есть системи вы узнають у податку. налоги не платите. Чому не сплачую? А так можно было? А так можно было? Сплачиваю. Я не сказала, что я не сплачиваю на податки, я их Если сплачиваю. Честно. Що ви такий Смотрите, нерозумний? на А таком ви є ще Ростовской предпринимальник. области. На Мать- Росії існує, вона називається у вас упрощенная система налогообложения. Какой ви, бляха, предпринимальник, коли ви не ведаєте, що існує навіть на Росії некалькі податкових систем? Який з вас предпринимальник? Не соромно? І ви мені Обыкновенно. колаборант, ще кажете, Меня- що ви білорус? Ви сором білоруський, який не ведає навіть, де він працює, колькі податків він сплачує. 100% ховаєтеся у сірі схеми, що навіть не ведаєте, на якій ви податковій системі сидите, коли ви предпринимальник. Ось і все. Ладно, я пойду, з А вами зачем не мне это цікаво. знать? Ви сумний. Ну, Мені з вами не цікаво. давайте. Мне то же самое, если О. честно. Інвестори Ідіть в збігли Європу, з там Росії, тут, прихвативши з собою $1 мільярд. Ну, если в Польшу, у вас Евросоюз всегда Навошта? ждет. Ну, Ні, це ви колаборант. Я от на своїй Туда вам родині, я дорога. на своїй країні, я у своїй країні. Вы тоже настроены Не, я против не так России, само. но как бы настроены Я не на так Запад. само. Да, вы Ну, не идите на поругивайте Запад, меня с собой. У смотрите, нас с вами Я розная. пойду Я смотреть дорогу. развиваюсь, На вас. а вы деградуете. Потому что вы на России, там увогуле. Есть просто причина следчая совести.
калі няма навукі ў краіне, разумным там стаць немагчыма. Вось і ўсё. Я атрымліваю адукацыю Что-то у тым возможно. ліку ў іншых краінах свету. Але я сплочваю падаткі ў сваёй краіне і працую я на эканоміку сваёй краіны. І я не калабарант, а перад Да. сабой я зараз бачу абсалютнага Ну, молодцы. дэградаваўшага недапрадпрымальніка, якой нават не ведае, што такое інвестыцыя, навошта яна патрэбна. Да пабачэння. Для чего инвестиция бизнес? Дальше что? Прабачце. Доўгі час я з ім размаўляла, я яго зліла. Ён мне не патрэбен. Не, гэта добра, што ён прадпрымальнік. Гэта добра. Няхай ён падрывае эканоміку расіянцаў. Ён же 100% не плаціць падаткі. Яны там збольшага, колькі я размаўляла з сябрамі, якія там супрацоўнічаюць з расіянцамі, яны ўсе ў серых схемах. Яны падаткі ў бюджэт амаль не сплочваюць. Для іх гэта норма. Для іх гэта норма. Я кажу, як так? А сэнс якой? Ведаеце, у мяне такое крытычнае ў гэтым сэнсе меркаванне. Я заўсёды плачу за прыезд у грамадзянскім транспарце. Нават калі я адзін прыпынак еду, усе ведаюць, што мяне на гэты пункт я захожу, альбо там талон адбіваю, альбо у меня проездной ёсць. Я заўсёды плачу. Мне кажуць, навошта ты гэта робіш? Ну якой сэнс прыехаць адну астановку, там адзін прыпынак, можна і не плаціць. Але я кажу, гэта зарплатня кіроўцы, гэта паліва ў аўтобусе альбо там электрыка для тралейбуса. Я павінна гэта рабіць, таму што я карыстуюся. Я разумею, што палова маіх там грошаў у дзяржаве яны проста знікаюць, але я перад сабой адпавядаю. Я заплаціла. І спрасіць з мяне няма сэнсу. Вось і ўсё. Вся матэматыка. А давайте гроши на лечение детей брать с бюджета, а на зарплатню депутатам збираецца на першым телеканале. Я згодна. Вова, 100%. Вось, ну, добра, калі ён не павярнецца. Я вельмі... Тут розуму не хапае, ён там ніколі не будзе. Не будзе ніколі. Ніколі. Ад слова зовсім. Зараз я знайду вельмі цікавае гэта... Сябра мой, Алексей, паглядзі, калі ласка, збеглі інвестыцыі з Расіі, я хочу лічбу пабачыць. Я памятаю, што там што-то блізка 326, але, ну, мільёнаў не можа быць, таму што гэта інвест-праекты. Мільярдаў, хутчэй за ўсё мільярдаў. Паглядзі, калі ласка, лічбу. Донатик не летит. Летит донатик. Щиро дякую, я сегодня забыла вам нагадать, что мы так збираем, продолжаем збирать донаты. Донаты будут зараз у пропорции 50 на 50, 50 накіроўваюцца на наши проекты, я нагадываю, их 4, и полова будет накіроўвацца да лекароў, таму, калі ласка, падтрымайце нас. Я их не падзяляю паміж сабой, зараз хутка трэба дапамагчы лекарам, але абавязкова мы яшчэ будзем падтрымваць нашыя сем'і. Мы ад іх не адмаўляліся. Олексій, шчыры дзякуй. Мы ад іх не адмаўляемся, таму вось першы донат сёння прыляцеў, да? Олексій, 50 гривень. Шчыры дзякуй, сябра. Паглядзі, калі ласка, інфу, колькі там яны вывезлі. Гэта вось буквально сёння-учора было. Там рве просто ростат так, што капец. Я просто не хочу, мне будзе гальмаваць інтэрнет, калі я полезу шукаць. А ў тэлефоне я нешта не бачу інфармацыі за астатні час. Тутэйшы шляхціч Усяслаў зрабіў новы ролик. Ага. Невядомы Менск па шляхтах БНР. У Усяслава выйшаў новы ролик, раю да перагляду. Я яго яшчэ не бачыла, я не ведаю пра што ён, але я ведаю, што ён вельмі будзе цікавы. Таму сябры, тутэйшы шляхціч, канал у мяне ў апісанні, калі ласка, далучайцеся. Ён робіць супер ролики, яны простыя, яны зразумелыя, яны цікавыя і яны сардэчныя вельмі. Таму, калі ласка, нешта я знайшла цікавае. Прывітанне. А што вас мова адняла?
У вас плохой интернет, очень никто не слышит. Ну, подгальмовые бываю. Вечером все сидят на карантине, усеться. Ничего страшного. И пошел. И поскакал. Хотела знайсці расіянца, нарвалася на неразумнага беларуса. А не. Ой, яшчэ адзін чаўкае. Як Дзімон кажа, чаўкае, Здравствуйте. фігняўкае. Мне непрыемна размаўляць з людзьмі, якія чаўкаюць на камеру. Гэта непрыгожа, гэта неэтычна. Я разумею, што вас бацькі не навучылі сябе паводзіць нормально, але ну, до такой ступені. Ви ж дорослий чоловік, мені здається. Ну, есть хотелось. Ви не їсте, ви жрете, розумієте? Гэта розная позиція. А чоловік, коли їсть і садиться, він сідає за стол, він бере прибори, тарілки. Вот вы жрете, ёпта. А ви жрете, сидите. Чавку. Я ж не Димон паўторваць, але вы все ведаеце, што Димон зараз сказаў на гэта. Сказкі пра коронавірус будуць? Джорджас, а што вы маеце на ўвазе нейкія казкі на коронавірус? Мне не цікава гэтая тэма зараз. Калі вам цікава, Google у дапамогу, там усё напісана. Не, я не буду сёння навошта. Усё дакладна бачым, усё дакладна ведаем, навошта гэтую тэму, прабачце, ну, юзаць туды. Пакуль яна яшчэ, ну, такой прастор інфармацыйны не занимала, быў сэнс звяртацца да людзей. Зараз няма сэнсу, людзі збольшага, хто хацеў ведаць, той ведае, хто не хацеў ведаць, той не ведае, і яму, ну, і ён не знойдзе проста інфармацыю пра гэта. Ён не будзе яе шукаць. Таму, ну, наконт віруса я сёння глядзела вельмі цікавае даследжанне, але зноў ж такі самі навукоўцы яны не ведаюць, таму што вірус новы. Ну так, вакцына з'явіцца не раней, чым праз 8 месяцаў. Таму марыць пра тое, што яна раней з'явіцца, не. Таму заспакоіліся, вірус ёсць вірус. Сядзім дома, не лазім, не таскаемся нідзе. Хто перахварэў, але таксама там яшчэ ж невядома, як ён сядзе ў лёгкіх. І якія будуць пасля яго вынікі. Таму, не, сёння пра вірус не. Вы мне нагадалі, але я не хачу. А яшчэ даследжань, што ў Швецыі адбылося няма. Не дэзінфармуйце, калі ласка, мне чат. Такіх даследжань, калі ласка, можаце мне ў каментары пакінуць даследжанні з Швецыі, дзе дакладна вядома, што гэта ўсё фэйкавасць. Няма пытання. Але калі гэта ваше меркаванне, калі ласка, давайце яшчэ пасыланне, што гэта ваше прыватнае меркаванне. Таму што вы пішаце, што даказана. Калі ласка, дакажыце мне ў каментары. Я чакаю пасля гэтага відэа ваш каментар у опісе. Пад опісам, прабачце. Ну, что тут такое? Потому что гэта вы зараз рэкляму трэнажэру Фролова робіце. А я могу вам параіць паглядзець Кашмароўскага, я яго называю. Будзеце заражаць банкі з вадой і вось так вот пальчыкамі вочкі зачыняйце яшчэ. Вось так вот пальчыкамі вочкі зачыняеце, глядзіце Кашмароўскага, а потым слухаеце, ён вам таксама дапаможа. Не пишите хлысню ў чаце. Беларусь. Беларусь. Прывітанне. Што вы ў такой позі час сядзіце? Вам на працу зранку не трэба? Еще раз, что ты сказала? Ой, а я что з вами на ты пераходзіла? Я ж нешта не памятаю. Я что с вами на ты пераходила, я нечто не памятаю. Зрабіце гук.
трошки меньше, потому что я Давай себе на ты. чую. А как тебя, Трошки меньше, потому что я... а как тебя зовут, детка? Ви ще не доросли, каб називати мені дітка. Узровень не той. Ми на різних ще не позиціях інтелектуальних. Переганула, тому що ну, я чую себе, це вельми не это, неприємно. Привет. Ситуація около двох. Что? А чому ви удвох? Ви у самоізоляції удвох, да? Да, у 3. Скажите, коли ласка, а у вас збігло 389,6 мільярда рублів. Это інвестиції приблизно 5 мільярдів доларів. Чё? Кажу, на России трэш. 5 миллиардов долларов Да. злили за один день. О. Кумары. Кумары. 5 мільярдів. Я поблитала. А бачиш, я, ну, лиш би бачила зранку, але поблитала. Дякую, що додала. Олексій Лайкос. А, Джордж, для вас. Я уже хотела на YouTube перемкнуться. Слухайте, ну, як вам сказать, как не образить? Да. Привітання. Алло. Зовсім вольна. Девушка, меня слышите? Вельми дренно. Алло. Вельми гальмує інтернет у вас. Привет. Чебурнет працює, я гляжу, у вас добре. Ну, хоч штосьці працює добре. Гэта ж некое свято, что на России нечто Он працуе. по-белорусски разговаривает, да? Абсолютно вольно. Я понимаю, что вы по-белорусски разговариваете, да? Ну, я потому не что, напевно, понимаю, я как белорусский, по-белорусски. так. Я в том, что, а почему вы по-белорусски разговариваете? Это принципиально, да? Я так понимаю, да? А чому ви Тобто розмовляєте Білорусі. росіянською мовою? Це теж так само принципово. Ви заходите у Білорусь і розмовляєте росіянською мовою. Ось я обирала росіянців, я ведала, що вони розмовляють росіянською мовою, яку я ведаю. А чому ви йдете у Білорусь і не ведаєте білоруську мову? Нет, подождите, дело в том, что я в Беларуси вообще не шел, вот. Ну, я тоді пойду далі. Дело в том, что в белорусской мове я ничего не добавлял. А почему вы, допустим, с россиянином, ну, я не спорю, да, российский язык Россиянцы. там, вам может быть чем-то не лесен. Ну, ви кажете українці, Да, я россияне, кажу там, росіянці. туда-сюда, не спорю. Все логічно. Ну да, может быть. Почему вы не хотите поговорить по-русски? А чому я повинна Нет, розмовляти? доказать мне то, что я не прав. Может быть, Чому я я не прав, повинна потому что я ваш розмовляти язык не изучаю. Вот в чём іншоземною дело. мовою, яка мені тим більше не подобається? Я не люблю росіянську мову, вона мені не подобається. Ну, может быть. Вона не пригожа. Ось білоруська пригожа, мелодична, українська пригожа, мелодична, а росіянська вона груба, вона ж, ну, все зрозумів і пішов. Він мене не розуміє. Ён мяне зліў, тому що ён мяне не разумеў. Чаго ти прэшся, абіраеш краіну Беларусь. Просто калі я іншы сцяг бачу, я яго перагартаю, тому що я не ведаю мову. О, зноў мой прыхільнік. Прывітанне. О, Степан, бачу. Вітаю. Щиро дякую, що зайшов. Сябры, я прапаную яшчэ хвіліначак 10 пасядзець. Сегодня такой маленечкі стрымчык будзе, тому што мне цікава, куды яны 5 мільярдаў даляраў фукнули. Украінскі сцяжок, бач, ну добра, я цябе зразумела. Окей. Вы там пакуль падумаеце, што мы сёння слухаць будзем, тому што у мяне ёсць некаторыя меркаванні, але
Мабуть, вони вам не сподобаються. Росіянцю мало сьогодні не цікаво. До речі, у Білорусі є захворювання серед дітей і їх вельми багато. На жаль. Я сьогодні розповідала у стрімі. Це вельми дрянно. Вельми. Ульта. Фабрика снов? О, давай, окей. Я з задоволенням послухаю, тільки, ну, такое, як білоруськомовне було пригоже нечто. Ну, здесь россиянцы поховались. Слухайте, ну не магчимо. Капец. 5 мільярдів долярів. Ой. Блін. В окулярах був, мабуть, розумний. Привітання. Які використовуються тести у Білорусі, можна довідатися? Я попереджую, коли буде така дезінформація поступати у чаті, я попрошу своїх модераторів на некоторий час вас блокнуть, тому що ви дезінформуєте чат. Ні, 5 мільярдів доларів для росіянців це не те, що ви зараз кажете. Джорджа, поводите себе, коли ласка, вельми з повагою до чату, коли я буду бачити такі речі, я буду вимушена просто припинити вашу хлусню, тому що ви зараз несете, мені здається, а-ля проросійську пропаганду. Тому, коли ласка, або ви трошки зміните тон до білорусів, або я вимушена буду просто припинити вас у чаті. Ви зараз написали брехню. Колькі тестів, коли ласка, напишіть, колькі тестів зроблено у Білорусі, колькі померла від коронавірусу офіційно, і колькі дітей зараз захворіло коронавірусом офіційно. Це дадені є, я їх сьогодні бачила, я просто не хочу про їх розповідати. І далі ми з вами розповідаємо про фейки і про все інше. Коли ви зазиваєте людей не оборонятися, не використовувати ніякі речі, які б допомагали їм заставатися здоровими, я такое не дозволяю робити у своєму чаті. Ми відомі білоруси, свідомі білоруси, розумні білоруси і українці. Тому, коли ласка, це просьба. Білоруси з гітарою, але не розрозуміли. Привет. Які смішні. Що, зачем, Лена? Поясни, Кляласка, я не бачу. Що на що? Я не бачу питання твоего. Назім, я до тебе звертаюсь зараз. Що тебе конкретно цікавить? Так, звичайно, статистики нема. Ну, яна існує на папері, але яна брехлива. Просто, я вже кілька разів казала, я ще 1000 разів скажу. Я сама не боюсь захворіти. Не боюсь. Самое поганое, что наша экономика залежить от российской. Наш рубль летит вслед за российским. Мы цвели шанец заробить альтернативные поставки нафты, але Россия пропонувала за 4. Карл, бо ніхто більше нафту не купляє. Так. Олексій, 50 гривень. Самое поганое, что наша экономица залежить от російської, і наш рубль летить услед за російським. А ведьми лишанець зробить альтернативні поставки нафти. Але Росія пропонувала за 4. 4 кару, бо ніхто більш нафту не купляє. Мені здається, там не по 4 не купляють. Білорус.
Там яшчэ наверх. Яны ж нічога не пішуць пра бонусы. Просто калі задацца гэтым пытаннем, колькасць бонусаў, якія Беларусь будзе сплачваць расіянцам за гэтую нафту. Таму не па 4. Афіцыйна так. Але дзякуй за інфармацыю шчыра. І дзякуй за данаты вашы. Яны мне вельмі патрэбны зараз. Таму што мы дапамагаем. Дзівчата пасачак напеклі? Я не пекла пасачкі, кажу адразу, але мы рабілі... Насправді, амаль кожны дзень мы робім нейкія такія з цістачка, смаколыкі. Ну, гэта у нас дома прынята проста. І не гледзячы на тое, мы ўсе вось такія вось ходзім, худзенькія. Прывітанне. І вось такія вочы на мяне адразу. Кажу прывітанне і адразу шок такой. Што? What? Who are you? О, бандзюкі пацягнулася. Я не ведаю. Я бачу упершыню ў чаце, таму, папярэдзіла, булачкі ням-ням. Так, я рабіла. Ну, дзеці ж торт, звычайна. Учора яны торт рабілі, паслячора яны торт таксама рабілі. А сёння мы, я не рабіла, тому што мы так наеліся, што я кажу, я ўжо булкі не магу. У нас я тут купіла печыва ім, тому сёння сказала, на печыве будзем. Слухайце, адны і ты ж, сябры. Адны і тыя ж. Пойду до украінцаў. Схожу до украінцаў, мы з імі палікуем, што расіянцам далі люлей. Ой, у Філіппіны пашла, прабачце. Я іду ва Украіну. Калі у кого есть жаданне са мной пабачыцца, вы ведаеце, трызуб. Побачимся. Не буду адчыняць шторку, адразу кажу. Малость на увазі банді дідусіка. Так, Євген. Я вельмі шчыра вам дзякую за падтрымку. І Фархада хлопцы прыбеглі. То бок у мяне, я ж кажу, 114 чалавек, і гэта за месяц, і гэта просто падтрымка з боку прыйшла. Я бачыла, я вас бачыла, вы мне пісалі, і, насправді, ось пасля таго алярмавага відэа, бачыце, я больш на расіянцаў так гостра не сустракаю з імі. Але я ведаю, што калі навалы гэтыя прыйдзе ў чат, ім гамон будзе проста. Ім проста... І у мяне хлопцы, мае мадыратары, шчыры дзякую маім ключыкам, яны столькі перабанілі. Я знайшла, дзе у мяне... Вітаю, Кей. У мяне столькі людзей зараз... У мяне быў адзін чалавек забанены. Я нават не ведала, што, куды іх там у падвал спускаюць, то бок яны там сядзяць забаненыя. І я калі адчыніла, колькі людзей у бані, у мяне вось такія вочы былі. Калі яны паспелі, калі яны гэта зрабілі, то бок гэта бан-бан-бан-бан-бан. Усе сядзяць прыгожыя у бані. Таму шчыры дзякуй, мае сябры, што вось такім чынам ідём ва Ўкраіну, паразмаўляем на рахунак таго, што расіянцаў зараз за левую ногу падвесіць, як Димон кажа. Трэба ж сабе настрой падняць з сябрамі. З сябрамі украінцамі. Олена скинула молитву Дідя. Я постійно блитаю його назву. Дідя. І треба буде її, напевно, наступний раз включити. І поглядіти. Яны мне в очі строїть тільки і мовчать сидіть, розумієте? Я ось припинилася поглядіти, він на мене глядить, як на нові агити, бляха. На нову браму. Я вже 2 стрім... І я пропустила, але я його забігала там, напевно, останній раз. Вітаю вас! Вітаю вас! Я вас дрянно чую, напевно, гальмує трошки інтернет, да? Трошки гальмує, можливо. Дякую щиро.
Скажите мне, калі ласка, як вы ставитесь до того, что от россиянцев утекло 5 миллиардов долларов инвестиций? Дуже гарно ставлюсь. Значить, у них менше патронів буде у Донецьку. Так, згодна. Ад іх збеглі амаль усі інвестори. Усі іностранні інвестори просто у один момент зняли з рахунків. І що яшчэ добра новина, почали облігації продавати російські. То бок зараз будуть вимиватися яшчэ і золотовалютні резерви. Да. Я вам дуже дякую за гарні новини. Дуже дякую вам. Вельми дякую вам. Я завсёды братям принесу самые лепшие новины на крилах любви. Бачите, який у мене є стяг? Тому слава Україні. Я вас дуже люблю. Да, Я вам щиро бажаю всього самого найкращого, і нехай закінчиться війна, і нехай наші хлопці повернуться додому живими, здоровими, пригожими, а ми будемо хлібом солью привітати із прапорами, із гімном і кричати гасло «Слава героям!». Живе Білорусь! Живі вічно! До зустрічі! Ось, бачите, приємний чоловік. Кльово, я вельми люблю таких позитивних, кльових. Привітання. Дякую. Слава Україні! Кльово. Я задоволена. Добрі новини, так. Малость на увазі... Баня гэта добре, коронавірус вилічує. Малость на увазі банда дідусіка. Ну, я бачу, що Віктор красавичал, так. Добрі новини, так. Хто там про баню пише? Олексій Ушаков. Устін Акимович Антирашкін. Тепер вже китайською, японською мовою. Кльово. Гасло так, воно має дуже величезне значення, тому гэта кльово, насправді. Я вельми поважаю наші стихи, і вони вельми для мене значні. Нечто знайоме побачила, але мені здається, він некий, мабуть, і свой був. Йо-моє, чого він мені не придумав? Ну ладно. Ён просто мяне не ведае. Хтосьці з блогераў, з ім астанні раз Віктор размаўляў, я бачыла стрым. Але ён мяне не ведае, таму ён мне напэўна і прыгарнуў. Але знаёмыя. Ну, добра, поймаем яшчэ. Не страшно. Героям слава, так. Скоро гэты хамут азброены, якой вісіць на шеі расіянцу. Яны ж все укладалі грошы у свае гэтыя нераспрацоўкі. Яны кралі, яны заўсёды кралі. Я ўпэўнена, у них нават і зброі той сучаснай няма амаль, таму што яны кралі на гэтым, яны распілі. Путін хуйло. Воістина хуйло. Я парады нашага Александра Григоровича згадваю. Ну так, але зараз, ну, я не ведаю, сёння ён павінен быў сказаць, ці адбудзецца парад, але мне здаецца, при такой колькасці захворвань у наших вайсковых гэта амаль немагчыма. Ну як так? Вы ж ведалі, што гэта небяспечна. Яны ўсё ведалі, разумееце? Я б зразумела, каб у нас адбылася гісторыя, як у Італіі. Мы по процентному, ну, по проценту уже амаль з Украінай параўняліся. У нас там, ну, маленечкі адсотак разницы. Ну, так прабачце, ва Украіне 40 мільёнаў, у нас 9,5. Ну, вы што, не ведалі, што гэта небяспечна? Вось гэтая пасіўнасць мяне проста бесіць. Вы віны ў тым, што захварэлі хлопцы. Вы віны ў тым, што хварэюць людзі. Гэта проста, ну, гэта крымінальная справа.
Гэта дзяржаўная зрада. Няхай васковыя, тыя, хто пры пагонах глядзяць, калі яны гэта спрымаюць нармальна, што яны ў зоне рызыку па першай лініі, няма пытання. Калі да такога ўзроўню гатовы проста прадаць сваю краіну, зрадзіць сваю краіну, мне няма пытанняў да вайсковых, якія абараняюць краіну, а ніводнага. Але вы выганялі на плац хлопцаў. Няхай гэта з вамі жыве на ўсё жыццё застаецца. Ну не, ты маленечкі яшчэ. Ідзі, кладзіся спадкі. Слава Україні! Героям слава! Як ваші справи? Нормально, а ваші? Все добре. Я сьогодні хожу, слухайте, до українців, підіймаю собі настрой. Інвестори з Росії вимили 5 мільярдів доларів. Як вам така новина? Клево, скажите, заходить. Вогли, я сьогодні лікую просто. Плюс коронавірус, плюс нафта по 10. Айзник. Гэта мне, ну, мне припиняться, нечто гальмовать почав інтернет, мені здається, просто зараз сривати буде. Давайте трошки з вами. Яны даже чужую історію сумели скрасти. Ні, ми повернемо її додому, нема питання. Ми все робимо до 9 травня на папері пандемія скончиться. Олексій, 50 гривень. Я мовчки сижу, але ти мені гэта донатом на екран сказав. Я з тобою згодна. Да 9 травня на папері пандемія скончиться. На жаль, на жаль. Ён прав 100%. Гэта тая думка, якую я не хочу агучваць просто. У іх усё будзе добра. І величезная колькасць людзей прыйдзе. Потому что беларусы, яны ж некаторыя... Не ведаю. Так страшно просто глядзець на гэта ўсё. Суботнік праз адну. Суботнік, тому што грошы патрэбны. Гэта ж дармаедскія грошы, разумееш? Канешне, ён будзе рабіць суботнікі. Гэта ж халява. Дзе яшчэ грошы браць? Такую прыгожую дзяўчыну перагарнула, але мне. Вітаю. Вы размаўляеце альбо не? Не, я не могу писать. Это белорус. Я мне помахал ручкой. Не, я не могу писать, потому что мне, ну, есть чем заниматься. Детенок не. Пробач. Так, ну что, в Украине я гляжу так само нечто. Амаль нікого нема. Ну, конечно, уже ж поздно. Мы ж уже порівнялися у часі. Бюджет України більше на Масарівщині. Так, я бачила. У вас такой дефіцит буде, я не ведаю, як ви будете з гэтым жити. І плюс ще коронавірус. Тримайтеся, все, що можу сказати. Ми тримаємося, і ви тримаєтеся. Насправді 8%, коли прогноз економічно збудеться, 8% падіння ВВП за один год. Як ви так могли? Як ви так могли? У вас було право обирати. У вас було тое, чого у нас не існує 25 років. І ви так скористались безглуздо. Гэта моє меркаванне, можете не погоджуватися. Привітання. Привітання. З добрими новинами до вас прийшла. Замежные инвесторы вымыли из Рашки на 5 миллиардов инвестиций. Забрали. Як вам такая новина? Это когда? А вот сегодня, вчера. Там все бомбить россиянцев так, что просто шок. 5 миллиардов вымыли инвесторы, забрали свои рахунки, позачиняли. Да ты что? Быть такого не может. Я вам кажу, поглядите у новинах. Там Росстат бедно за сердце хватается, в ледол пьет. А вы откуль сами? А вы кто? А вы откуль? А вы кто? Кто
кто по образованию? Я экономист. Ты кто по адвокації. образованию? Хорошо. Чудово. Училась где? А ви в Україні Де училась? відвідуєте усі інституції Білорусі? А вы не в Украине. Нет, мы не в Украине. А вы где учились? У вас тяг Учились український. где на экономиста? У вас тяг український, кажу. Вы никогда... А ви, Вы безграмотная? а ви з Крима самі? Конечно. О, окупанти. Тому їх так і підгорає. Гэта добре зараз зайшла. Гэта я зараз добре зайшла. Подпалила одразу. Я не такі. Огідно за навід. Це Рашка під VPN. Ну, я так, я, бачила, що ніяк з імені так, тому що вони трошки так у шокі були. Я ж кажу, я один раз уже так прокололась, тому я зараз і не кажу, що... Я ж бачу, вони під стягом України, але окупанти. Але добра новина. Добре. З добрими новинами до вас прийшла. Гэта добре. Колаборанти, окупанти, так. Я не ставлюся до їх ніяк. Вось просто от слова зовсім. У мене нема ні ненависті до їх. Ненависть ёсць, яна домінірує, але не у той колькості, як у їх, я не хочу, каб яны... Я хочу, каб яны зразумелі, што яны нарабілі. Каб яны побачылі, вось як гэта, калі яны пачнуць адзін аднаго забіваць, таму што яны жраць будуць хацець, і яны нос к носу побачыць гэтую сітуацыю, што значыцца біцца, я ім не жадаю смерці. Не, гэта вельмі лёгкае рашэнне пытання. Я хочу, каб яны на сваёй прыватнай шкуры адчулі тое, што яны нарабілі ва Ўкраіне, у Грузіі, у Чечне, у Абхазіі, у Прыдністроўі. Каб яны нос к носам, крок у крок, яны іншага рабіць не ўмеюць. Калі яны возьмуць зброю у рукі, каб забіцца за шматок хлеба. Вось гэта ёсць. Вось такое ёсць, меркаванне, ёсць. Я про это кажу. Пайшоў глядзець тэлебачанне Торонто. Куды ты пабег? Я уже скончиваю, все. 8 хвілінак запускаем. Напиши мне, калі ласка, Белокур, яшчэ раз гэты, кого мы слухаем, потому что я згубила, а я ў чаце не бачу. Альбо у Телеграм не кинь, калі ласка. Оленко, дуже... Я наступний раз мы послухаем Дидю. Потому что ён вельмі прыгожий спеў. Фу, я еще не знала. Такая ведьма. Ну, ёсць трошки зеленые вочы. Зараз зглазила, ничего не вырастить больше. А что это у меня Беларусь выпадает постоянно, не зрозумела. Сбивается постоянно рулетка, коли в Украину ходишь, одна Беларусь. Одна Беларусь. Зараз вам покажу навіть. Как вы бачили трошки, что это такое. А где країна? Зараз я себе трошки подниму. Беларусь. Я хожу по Украине. Украина. Витаю, Украина. Святай Богородица, тот, кто рули весла бросит, выпадково не с Крыма? тех заносит, так
Ну, на другому Я дорозі. бачу, Ярослав Гіга. Ультравожик, фабрикосна. Ага, щиро дякую, зараз я скопірую. Ми усі так, я ж так само їздила в Росію, я ж бачила, що там відбувається. Але я ніколи, для мене дико було, я їздила в Смоленськ, ну, 2000, десь 2000, у меня малый народился в 2005, это десь 2002-2003 год. Там засраний був, ну, ось Смоленськ, ось у мене такі очі були, тому що він загажений до такої степені був, просто капець, просто капець. Дороги гэта увогуле, ну насправді у їх нема, їх просто не існує. Я там некоторий час жила так само, 2000-ні. Я зараз нагадую гэты жах весь. Я повернулася додому, тому що мені треба було, я вже ходила цяжарною, і мені треба було вирішити, або я там свою дитинку свого буду, ну, на світ він з'явиться, або у Білорусі. Я повернулася у Білорусь, і я більше туди ніколи не поверталася. Ось і все. Останній раз, коли я туди там була, мабуть, 2006 год. Мені ще, да, так, напевно, мені ще, мабуть, 2007. Все. Мені там так само родичі є. Але я з імі не розмовляю, тому що я рахую, що я не колаборант, я не гэта ведаюць. Яны з Беларусі поїхали в Росію, там яны засталіся, і я сказала, я з колаборантами не хочу мати ніяких справ. Ось і все. І з гэтага моменту я ад іх, ну, яны мне не патрэбны. Так, ну все, останні по Україні і фабрику снов умикаємо і під пригожу музику пойдемо. Привітання. У мене? Добрий вечір. Усе добре. А ви спілкуєтесь українською? Yes. Да. Блин, что такое? Сорвались. Так долго шукала и сорвались. Ай-яй. Головная шаша файная, але криху в бок, и все. Так есть цикл. Стяху сказки Саратов. Запитання. Если я захвораю, до лікарів не стану. Антирашкін, нешта такое, ну, я не ведаю приватно, тому що я перший раз бачу, але щось мені здається знайоме. Манкурт і зрадники, одне і те ж. Так, згодна з тобою. Ну что, останнього українця, 3 хвилинки у нас с вами буквально, и запускаем песню, и идем отпочивать. Там, слухайте, Ах, я прогортала, там мої білоруси були, знайомі. Я з ім'я Урлеці почала сябравати. І яны сказали, коли наступний раз тебе зустрінем, будемо розмовляти білоруською мовою. І я їх перевернула. Але я їх не познала. Ну что за кара небесная? Шукаю украинцев, попадаются россиянцы. Что это такое? Карантин, карантин, карантин. Вы что, поломали украинский VPN? Это вам не допоможе уже. У вас, ну, у вас дрэнная есть хвороба, і яна, праз дихальні путі уже гэтыя шляхи вам горш не зробить насправді. Тому, ну, немає сенсу. Закривайся, не закривайся, все равно хворий. Нахуя с тебя, блядь. Хронично. Привітання. Слава Україні. І пішов. Ніхт шляфен. Это мой сябр там. Я його побачила, я одразу його вже другий раз бачу, він посміхається так. Я наступний раз, коли я його побачу, ми з ним обміркуємо цікаві речі. Ну, когось мені поймати цікаво. Що, Дімон навіть по Білорусі не ходить зараз? Це що? Привітання. Вітаю, кажу. А вы размовляете? На связи. Что-что? А вы размовляете? Да, разговариваю.
А українською розмовляєте, ви ж посидите під А українським ви? флагом. Ну и что? Ну як, ну і що? Я не разговариваю украинским принципиально. Чому? Что-что? Чому? Почему? Потому что мне этот язык навязывают. Хто? Потому что мне его навязывают. Хто нав'язує? Власть. Яким чином? Власть. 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 Яким чином я не нав'язую вам мову? Заставляет на нем разговаривать везде. А ви у якій країні живете? Что-что? Я ведаю, Ярослав Єго. Еще. Ну и что? Ну, а... Ну и что я на Украине живу? Не на Україні, а в Україні. Ну. Я живу у Білорусі. І, звичайно, у Що Білорусі таке і в українсь- Україні. Да какая разница? Какая разница? Ви мені нагадуєте амебоподобного росіянця. І мені щось Было и так, про... 100% так і єсть. Ви ненавидите все українське, ви знаходитеся не в Україні, і ви до України ніяким чином не кранаєтеся увогуле. Тому я зараз з задоволенням кину вашу фотку своїм сябрам, щоб вони вас під гриф Wanted так само розмістили і ловили у рулетці і підпалювали вам дупи. Я вам еще больше скажу. Я на YouTube-канале есть. Подождите, не бросайте трубки. Я на YouTube-канале есть. И там я свою власть. Можете даже сейчас я вам покажу. То, что вы меня тут пугаете, ради бога. Я вам сейчас покажу, что канал. Моя влада, я на ёсть і в Україні. Сейчас я вам свой канал покажу. В Білорусі. Мені не цікаво з вами розмовляти, ви колаборант. Коли ви з'являєтеся Я колаборантом. вам... Альбо ви звичайна москальська мразота, яка мені зараз ніжно... Я вам даже облегчу. Я вам облегчу. Я ще раз скажу. Коли ти москальська мразота, гэта не виправдовує себе. А ні в одного разу. Твой канал ёсць, значится, у миротворцы і ёсць у моїх сяброў. І я не буду тебе курву ловить і робити такі речі, які тобі навіть у сні не можуть прийти. А приватно я буду приходити до тебе у сні у чорній вопратці і з косой. І будеш мої зелені очі нагадувати, тому що я зараз тебе зглажу, у тебе писька отвалится, понял? Бывай, коллаборант. Джабла, так. Ну не, что он показал так. Донбасял. А мне пофигу. Я коллаборант. Все. У меня добрый настрой. Я сглазила его. Идем шукать цудовную песню. И на этом мы закончим стрим, потому что уже поздно. Некоторым, я ведаю, моим сябрам треба завтра на работу, на працу будем працевать завтра. Нехай його там все одвалится. У Святослава Вакарчука є чудова пісня. Називається вона «Зелені очі». Яна 100% про мяне. Ось послухайте, коли хочете почути зеленые, нечто про мене, ось Вакарчука «Зелені очі», це «Зелені очі». От 100% моя пісня. Я її так люблю. Вона мені супадає на 100%. Дякую за стрим. Про письку жесть. А що? А що я повинна йому була сказати? Каб ён розмножався? Ні, нехай там усе отсохне і отвалиться. Мені здається, я йому добре у бубенці заїхала. Что? Не, ён не повинен був спсоваться. О, погодите, який прихожу. Хелен, пані Ан, дякую за стрім. Я вам дякую, але ведаєте що? Мені треба збирати донати. Чому? Зараз, хвилинку, нехай воно підгрузиться трошки. Сябри, ми збираємо на наші проекти, у нас їх 5. Нагадую, 5 проєктів. Тому що долучилися ще зараз медики. Їм так само треба допомога. 50 на 50. Я просто думала раніше, як це все зробити нормально. Полова зараз буде йти на огульні проекти, ми їх підтримуємо, продовжуємо підтримувати. І полова буде йти для медиків, тому що у їх, ви ведаєте, вельми складана ситуація. Не вам розповідати, що відбувається. Зараз з Піром будемо разом робити, там я звернусь до його волонтерів, так само будемо їм допомагати. Тому поширюємо. Дякую, сюди, стартуємо з 1 гривні.
али уже... Вы можете мне донатить и после стриму, я буду вас зачитывать с задоволением. Зараз я погляжу, что у нас там отбывается. Отбывается. По хвилиночке. Зараз грузится просто видос, потому что я не хочу, чтобы он гальмовал. И мы зараз с вами поглядим, что у меня на рахунку сегодня. Ну. О, хлопці, дівчинки. Нічого собі, щиро дякую. Олексій, сьогодні вас что такое? Це вака. Я не кажу, что я до яго ставлюсь, до як до політики. Не чіпляйся до моїх слов. Я кажу, що є пісня, і вона мені подобається. Нічого приватного, тільки бізнес. Все, сябри. Щиро дякую. О, я сьогодні на рахунок погляділа, мені приємно. Щиро дякую. Долучаємося до мого сябра Олексія. Українською ми бачимо Олексій. І що? І я все стратила. І беремо з його приклад. Олексій по 50 гривень розміщає. Все, поїхали. Що ми кажемо в кінці стрімчика? Живе Білорусь, слава Україні, побачимося, я вас люблю. І до зустрічі. Оу! Так, тишиня.